Прывітанне, мяне зовут Ваня, і сёння я сам пагляджу і вам пакажу Гіон Мацуры. Я ўжо даўно хацеў паказаць які-небудзь японскі мацуры, але ў апошнія гады было шмат абмежаванняў, ці наогул все адмянялася. І толькі зараз Японія вяртаецца да звычайнага жыцця. Дык вось, мацуры – гэта такі традыцыйны фестываль з элементамі рэлігійнай цырымоніі. Вось, яны у кожным месцы свае, таму налічваецца каля 200 тысяч па ўсёй краіне. Вось. Яны маюць розныя формы. Гэта можа быць і проста ўпрыгожванне дамоў і вуліц, гэта можа быць нейкі парад, кірмаш, нейкі карнавал з песнямі, танцамі, шоу лёду, агню, вады, фейерверкаў, масавыя спаборніцтвы, карацей, многа чаго цікавага. Тут не то, што відэа, трэба асобны канал ствараць. Дарэчы, трэба падумаць. Так вось, сёння мы з вами будзем прысутнічаць на адным з самых крутых фестываляў Японіі Гіон Мацуры у горадзе Кіёта. Гіон Мацуры свята унікальнае, бо праводзіцца на працягу цэлага месяца, увесь ліпень. Першыя дні вешаюць святочныя ліхтары, там усялякія інфармацыйныя плакаты. А вось сёння, 10 ліпеня, пачынаецца падрыхтоўка да самага галоўнага дзейства фестывалю параду калясніц, а менавіта будаўніцтва гэтых самых калясніц. Вось яны там у мяне за спіной. Зараз паглядзім бліжэй. Такіх парадаў заўсёды два. Першы пройдзе 17 ліпеня, а другі праз тыдзень 24-го. Мы з вами паглядзім на першы. Ён больш маштабны, у ім прымае ўдзел 23 калясніцы, а праз тыдзень амаль на палову менш. Працэс будаўніцтва займае 4 дні. Все паводле сучаснай тэхнікі бяспекі. Працоўныя ў шлемах, страхоўку маюць. Але ось працэс зборкі адпавядае традыцыям. Все як і 1000 гадоў таму. Ну, амаль. Бо раней яшчэ усе дэталі выраблялі ўручную, зараз ужо ўсё робяць на заводах. Дык вось пра традыцыі. Ніякіх цівікоў, все звязваюць вяроўкай, ніякіх кранаў, падымаюць канатамі. А колы, калі яны будуць, зараз яшчэ няма, калі будуць колы, яны не змогуць паварочваць, таму будуць падлажваць драўляныя кліны пад пярэдняе кола і вельмі моцна штурхаць. Гэтая бандура будзе важыць больш тоны, некалькі тонаў, таму гэта цяжка, ну і небяспечна. Але традыцыі ёсць традыцыі. Над кожнай калясніцай працуе асобная каманда. Месца адпавядае месцу старта, а яно вызначаецца жэрабам 2 ліпеня. Кожную калясніцу можна знайсці з дапамогай такой мапы ці вось пад такім жоўтым сеткам, якія затуляюць электраправады. Дарэчы, наконт адсутнасці кранаў я схлусіў. Але яны тут больш у якасці страхоўкі. Чаму Гіон Мацуры? Гіон гэта стары раён у Кіёта, але парады па ім не праходзяць. У Гіёне знаходзіцца вось гэты храм Ясака. І вось тут невялікі урок гісторыі. Бярыце ручкі, записывайце. У 869 годзе успыхнула чума, эпідэмія чумы ў Кіёта. І імператор замест таго, як увесці лакдаун, QR-коды, вакцыны і гэтак далей, наадварот, сказаў вялікай колькасці людзей пабудаваць алебарды вялізных памераў і прынесці сюды да храма Ясака з пераноснымі святынямі, каб папрасіць багоў чуму забраць з сабой. І вы ведаеце, што гэта дапамагло. Вось таму падчас чумы сталі паўтараць гэтую працэдуру, а з ужо сярэдніх стагоддзяў
кожны год сталі праводзіць гэтыя мерапрыемства, ну так, на ўсялякі выпадак. Таму храм Ясака гэта такі рэлігійны цэнтр фестываля Гіён Мацуры. У гэты дзень тут павінны былі правадзіцца дзве маштабныя цырымоніі. Але першую, парад піхтароў, адмянілі, а другую, абрад мыцця мікосі, правялі, але вельмі скарочаны. Вось гэта мікосі, перанасная святыня. Іх тут 3, і звычайна іх усе нясуць ад храма да ракі Камо. Ну, гэта прыкладны кіламетр. Там амываюць святой вадою і нясуць назад. Але ў гэтым годзе няслі толькі адну і толькі вакол самога храма. Калі вы не зразумелі, яны крычаць «Хой-то, хой-то». Хой-то, а не тое, што вы падумалі. Калі я правільна зразумеў, гэта як наша «гэй» ці «ух». У нас уже наступны дзень, але лакацыі мы не мяняем. Усё той жа храм Ясака, бо тут зараз ідзе нейкі паказ традыцыйна, рэлігійна, тэатральны, нешта такое. Вось. Не думаю, што я штосьці зразумею, але культурная асвета патрэбна. За 2 дні да кожнага з парадаў праспект, па якім пройдуць гэтыя парады, становіцца пешаходнай зонай. Людзей вельмі шмат людзей апранутых у юкаты. Атмасфера класная. Дарэчы, калі вы не бачылі нас у юкатах, паглядзіце папярэднія відэа, мы там вельмі прыгожыя. А зараз я іду шукаць вулічную ежу, бо есці хачу. І пакуль я яе шукаў, натыкнуўся на калясніцы, якія ўжо цалкам гатовы да параду. Некаторыя прыкрыты тэнтам, каб не чапалі, а некаторыя паказваюць сябе ва ўсёй красе. Але спыніцца і зрабіць фота было складана, бо паліцыя ўвесь час падганяла. А ежу я знайшоў. Яе было мора. Ну а людзей акіян.
З незвычайнага для нас можна назваць такуякі. Шарыкі з вадкага цеста з начыннем з адварнога васьмінога. Ды і каякі. Смажаны кальмар. Сярод дэсерту папулярна какігоры. Ледзяная стружка, якую паліваюць сіропам. І фрукты. Напрыклад, банан у шокаладзе, абмазаны цукеркамі. Таксама падчас летніх свят папулярна такая гульня. Трэба дастаць з вады як мага больш шарыкаў. Потым яны мяняюцца на нейкія прызы. Бывае, замест шарыкаў ловяць рыбак. Цяжкасць у тым, што лента ў вадзе хутка рвецца. У адрозненне ад іншых азіяцкіх краін, у Японіі вулічнай ежы амаль няма. Таму вось такія маштабы і разнастайнасць толькі падчас буйных фестываляў. Смачна, нядрэнна. Мы зараз ідзем зноў да храма Ясака. Вось такі у нас чаўночны бег туды-сюды, туды-сюды. А ідзем, каб паглядзець на апошнюю перад парадам цырымонію. Гэтыя ліхтары пад акампанемент флейт і барабанаў праз увесь праспект нясуць да храма, каб там папрасіць багоў добрае надвор'е на заўтра. Парад завецца яма-хоку, таму што калясніцы тут двух тыпаў. Яма – маленькія паланкіны, і хоку – вялікія алебарды. Усе яны адлюстроўваюць культуру розных эпох. Як я ўжо казаў, парадак вызначаецца жэрабем, але першай заўсёды ідзе калясніца нагіната. Менавіта ў ёй сядзіць чейго – хлопчык-прыслужнік з белым тварам, што сімвалізуе юнацтва і святасць. Раней у кожнай хоку былі такія хлопцы, але зараз замест іх у астатніх сядзяць лялькі. На пярэдняй частцы калясніцы стаяць двое мужчын. У адной руцэ яны трымаюць канаты, а ў іншай апахала ці вееры. На другім паверсе музыканты. І на даху яшчэ некалькі мужчын. Па ідэі, яны павінны кідаць у натоўп пучкі саломы, але я такога не заўважу. Цягнуць вялізную хоку некалькі дзесяткаў чалавек. Самае цяжкае важыць 12 тонн. Але самы адказны момант – гэта паварот. Ну а тармазной сістэмай тут служыць палка ў колы.
Ну ось і все, амаль скончылася. Гэта я зараз пра парад. Фестываль працягваецца. Так што у вас яшчэ ёсць час. Прылятайце. Канешне, не параўнаць са славянскім базарам у Віцебску, але ўзровень ўсё роўна не дрэнны. Карацей, калі вам спадабалася гэта відео, ставьте вялікі палец вверх. Пішыце каменты. Ужо не абавязкова на 300 слоў. Вялікі дзякуй. Падпісвайцеся, бейце звон. Гучна, каб усе чулі. Ну а пакуль.